15 чэрвеня 2026 года ўвесь свет пабачыў палаючы Успенскі сабор Кіева-Пячэрскай лаўры, калыску праваслаўя, месца, дзе Нестар пісаў сваю повесць. Прычым расіяне ударылі па святыні ў дзень святкавання сабору ўсіх рускіх святых. Сімвалічна, правда? Дарэчы, а што там сказаў на гэтую тэму так званы патрыярх Кірыл? Ці асудзіў гэтае дзікунства хаця б хто-небудзь з 500 епіскапаў, а хто-небудзь з 37 000 ці колькі іх там усіх гэтых святароў РПЦ Маскоўскага патрыархату. Можа быць, гэта я не ведаю, а вы, напрыклад, ведаеце. А з вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Давайте пагаворым, што ж не так з гэтай самай РПЦ. Што гэта такое, адкуль яно ўзялося, ну і сакраментальнае пытанне, ці царква гэта наогул. Пачнем. Гісторыя пра тое, адкуль наогул на Маскве з'явіўся патрыярх, адносіны царквы з царскай уладай, гэта тэма насамрэч на асобны выпуск. Але бясспрэчна, што да бальшавіцкага перавароту тая царква ўсё ж мела сваё жыццё, іерархію, стварала нейкі культурны прадукт. Дарэчы, шмат якія святарскія роды Украіны і Беларусі гэта нашчадкі нашай старой праваслаўнай шляхты. Іх не з Вологды якой-небудзь да нас прывезлі, гэта былі свае. У 1917 годзе той стары свет проста схлопнуўся. Бальшавіцкі пераварот патрыярх Ціхан назваў работай сатаны. Зверскія забойствы, абрабаванне цэркваў, здзек з манахаў, манахіняў. 23 студзеня 1918 года Ленін выдаў дэкрэт, згодна якому праваслаўная царква пазбаўлялася маёмасці. Цэрквы пераўтвараліся ў зернесховішчы кінатэатры, святароў пацягнулі ў падвалы ЧК. У 22 годзе саветы загадалі здаць усё золата, срэбра і іншыя каштоўнасці, а да бронзавых званоў дабяруцца трошкі пазней. Нягледзячы на тое, што савецкую ўладу ў 1918 годзе дэкларавала свабоду веравызнання, наступ на царкву ішоў насамрэч па нарастаючай. Проста падумайце, уявіце, што да 1939 года з 50 000 дарэвалюцыйных святароў і 163 біскупаў засталося крыху больш за 100 святароў і 7 біскупаў. У 1925 годзе ў застенках загінуў патрыярх Ціхан. Пераемнікам меў стаць мітрапаліт Пётр Палянскі, але яго арыштавалі і саслалі ў Сібір. Намінальна акурат ён быў галавой царквы ажно да смерці ў 1936 годзе. Але спецслужбы, яны ўжо пачалі свае вось гэтыя ўсе муткі муціць. У 27 годзе выпусцілі з турмы і дазволілі жыць у Маскве архібіскупу Сергею Старагародскаму. Яго па факце і паставілі прыглядаць за ўсімі ацалелымі рэшткамі праваслаўя. Падабралі каманду, і вынікам стала дэкларацыя лаяльнасці, прынятая вясной 27 года. Мы хотим быть православными и одновременно признавать Советский Союз, радости и успехи которого наши радости, а неудачи наши неудачи. Няўдачаў, правда, было болей, нават з вось гэтым кароткім перапынкам на нэп, калі народу трошкі далі выдыхнуць. Галоўнае тут тое, што гульня пачалася. Органы запусцілі рукі ў царкву, каб ужо ніколі іх адтуль не даставаць. Сама царква ў 1928 годзе была яшчэ адносна моцнай насамрэч. 39 000 храмаў, 57% дзяцей яшчэ хрысціліся ў тых храмах, 65% памерлых адпяваліся. Чарговы наступ на праваслаўе пачаўся пры Сталіне. Арышты, канфіскацыі суправаджаліся дадатковай ідэалагічнай работай. Калі ў 1928 годзе наклад часопіса «Бязбожнік» быў 63 000, то ў 1931 годзе 473 000. Выдаваў гэты часопіс такі сабе чалавек Ярослаўскі губельман, ідэолог сталінізма і старшыня воинствующего союза безбожников. І вось яго брашуры. Нужен ли Бог для сельского хозяйства? Нужен ли колхознику Бог? Русские святые перед судом истории. Вось гэты месседж Ярослаўскага быў такім.
одним из убежищ, одним из прикрытий для крестьянина, который не хочет в колхоз, остается религиозная организация с гигантским аппаратным активом попов, раввинов, колдунов и тому подобное. В активе этом состоит вся махровая контрреволюция, еще не попавшая в Соловки, еще притаившаяся в складках огромного тела СССР. Причым гэты вось ярослаўскі губельман быў настолькі одержим своими идеями, что ему мало было и чисток, и того, что святары позбавлялись громадянских правов. У 1939 году, когда уже все было зачищено, закатано у асфальт, и он казал: если священник лишен своего прихода, это не значит, что он перестал быть священником. Он превращается в странствующего священника и путешествует по деревням, исполняет обряды, читает молитвы, крестит детей. Странствующие священники еще более опасны. То бок задача была вычистить усё под корень. Ён жа прапанаваў забіраць у бацькоў дзяцей, якія не ходзяць у атэістычнай школы. Але тут здарылася вайна. І дзяржаве стала ўжо не да вось гэтых вось странствуючых свяшчэннікаў. Але давайте, напэўна, падвядзем рысу. До 1941 года СССР падыходзіў з фактычна выбітым актывам праваслаўнай царквы. Каб вайна пачалася год на 10 пазней, хто ведае, можа быць, наогул нікога бы не засталося. Як піша Уильям Флетчер у кнізе «The Russian Orthodox Church Underground», засталася хіба жывая царква, нелегальная. Святары, якія афіцыйна ўжо не мелі аніякага статусу, але цішком хрысцілі дзяцей, спавядалі, усе тыя, хто не прызнаў Сергія, якога ўзялі ў абарот спецслужбы. Ну а іншыя у турмах, на Калыме і у безыменных магілах. І тут пачынаецца самае цікавае. 1941 год. Напад Германії на СССР. 22 чэрвеня 41 года мітрапаліт Сергій выдаў пракламацыю, дзе асудзіў фашысцкіх бандытаў і заклікаў народ да барацьбы. Самае цікавае, што зрабіў ён гэта яшчэ да Сталіна, які ў той час, напэўна, сядзеў на лецішчы сваім на дачы ў стане каматоза і чакаў, можа, арышта ці расстрэлу. Вялікі правадыр генералісімус адазваўся да савецкага народа толькі праз 10 дзён, між іншым. І вось з гэтага моманту акцыі ўжо мёртвай, здавалася б, РПЦ маскоўскага патрыархату пайшлі ўгару. Сталін выдаў з сябе знакамітае «братья і сестры» ў звароце да людзей. Это такі чыста праваслаўны вайб, насамрэч. У лістападзе 41-го падчас параду ў Маскве ён жа згадаў святых Александра Неўскага і Дмітрыя Данскога. Раптам чамусьці перастаў выходзіць часопіс «Безбожнік». У апошнім нумары там ужо кляймілі ганенні супраць каталікоў і пратэстантаў Германіі. Во як! Нават слова «Бог» у газете «Правда» пачалі пісаць з вялікай літары. А што такое вообще случилось-то, а? Справа не толькі ў тым, што Маскве спатрэбілася мабілізаваць грамадства па максімуму тут і зараз. А грамадства, як аказалася, надалей рэлігійнае, хоць яшчэ за 10 год да вайны Акадэмія навук БССР пісала, што 98,5% рабочых гэта атэісты. І вся гэтая хлусня проста пасыпалася. Справа была яшчэ і ў тым, што немцы там, куды заходзілі, давалі зялёнае святло любым сілам, якія былі ў канфлікце з Масквой. Праваслаўны, калі ласка, каталікі, без праблем, мусульмане, супер. Таму на акупаванай тэрыторыі СССР і пачалі адкрываць цэрквы, адпраўляць публічна службы, хадзіць хроснымі хадамі. Старыя людзі на Берасцейшчыне згадвалі 41 год. Прыехалі немцы, раздавалі нацельныя крыжыкі. Больш за тое, у Беларусі ажыла тэма аўтакефаліі, сваёй царквы нацыянальнай. Бо папярэднія спробы сабраць сваю аўтакефальную царкву ў 1920-е скончыліся расстрэлами айцоў-заснавальнікаў. Дык вось, у жніўні 42 года быў скліканы сабор беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы, які звярнуўся да Канстанцінополя па Томас.
То бок святары, тыя, хто выжыў, каго не паспелі рэпрэсаваць, вырашылі па максімуму скарыстаць акно магчымасцяў. І тут цікава, што ў Маскве гэта ў момант заўважылі. Дыверсанты пачалі паляваць на святароў, якія ўдзельнічалі ў саборы. Ужо на другі дзень па вяртанні з сабору быў замардаваны айцец Анатоль Сярпоў з Пастаўшчыны. Пасля айцец Вячаслаў Малашка, Мікалай Скабей, Антон Каліноўскі, Мікалай Дзяруга, пратэірэй Кушнер, Алатка, Макаеўскі і іншыя. То бок, мардаваць святароў, якія загаварылі пра аўтакефалію, стала больш актуальным, чым пускаць эшалоны пад адхон. Разумееце? То бок, аўтакефалія для Масквы была страшнейшая за ўсіх паліцаяў, гестапа, далей па спісе. Таму гэта быў прыярытэтны кірунак для ўдару. 4 верасня 43 года Сталін запрасіў у Крэмль 3 мітрапалітаў Сергія, Алексія і Мікалая. Трэба было абцяпаць дзельца. Маўляў, я вам даю патрыярха, вяртаю нейкі там храмы, часопіс маскоўскай патрыархіі, які сам Сталін закрыў, там яшчэ 5-10, а вы цягнеце лямку ідэалагічнай працы, бо камісары не справіліся, чаму Сталін і адмяніў гэтую пасаду ў арміі. Дык, можа быць, бацюшкі справіцца, а? Па руках! Па руках! Толькі што гэта была не класічная здзелка роўнага з роўнымі, а гэта была прапанова, ад якой насамрэч фіг адмовішся. Ніякай свабоды царква не атрымала, за ёй быў прызначаны, выбачайце мне гэтае слова, смотрашчый, супрацоўнік НКВД Георгій Карпаў. Яго называлі наркамбог. Як вам такое? І вось гэты наркамбог кантроліў усе справы царквы, біскупаў, выбары патрыярха Сергія, пасля папярэдніх 25 гадоў знішчэння і знявагі царквы. Ну і пачалі работаць. Журнал маскоўскай патрыархіі пісаў пра Сталіна як пра цара, пасланага Богам, адзінага заступніка. Ён заклікаў вернікаў змагацца за камунізм да апошняй кроплі крыві. Усіх бацюшак і епіскапаў па той бок фронту на ўсялякі выпадак праклялі. Ну і царква яшчэ ўзялася збіраць данаты для фронта і для пабеды. За тыя грошы была зарганізаваная танкавая калона імя Дмітрыя Данскога і эскадрылья баявых самалётаў імя Александра Неўскага. Агулам жа царква сабрала на вайну парадка 300 мільёнаў рублёў з бабулечак. Гэта ў тыя самыя галодныя гады. У 44-м, пасля смерці Сергія, прайшоў яшчэ адзін сабор. Новым патрыярхам абралі, прабачце, Алексія. Ён быў вядомы тым, што напісаў 30-е данос на ленінградскага мітрапаліта Іосіфа, якога арыштавалі і расстралялі. Таварыш Карпаў, смотрашчы за царквой, ён ж не дарма хлеб еў, ён ведаў сваю работу. Усе епіскапы былі стаўленнікамі спецслужбаў. Усе праходзілі праз праверкі, падпіскі, вярбоўкі. З таго часу выпадковых і нелаяльных людзей у кіраўніцтве РПЦ быць проста не магло апрыёры. Каб адчуць вайб, проста паслухайце словы свяцейшага патрыярха Алексія, сказаныя падчас малебну з нагоды 70-годдзя Сталіна, 21 снежня 49 года. Всякий, кто лично знаком с нашим вождем, поражается обаянием его личности. Он покоряет собеседника своим внимательным отношением ко всякому делу, ласковостью, своей необыкновенной осведомленностью во всяком деле, силой и мудростью слова, быстрым и благоприятным решением каждого представляемого ему дела и вопроса. Дел і вопросаў у Сталіна для святароў пасля вайны сапраўды было шмат, бо ў яго арбіту дадаліся новыя землі з праваслаўным насельніцтвам. Румынія, Балгарыя, Сербія. І таварыш Карпаў таксама не спаў шапку. У 46-м годзе выдаў працу о праваславнай церкве в Савецкім Саюзе, якая была перакладзеная на польскую, чэшскую, славацкую, румынскую, балгарскую мовы. У 47-м годзе Алексій нават меўся перахапіць старшынства над праваслаўным светам у Канстанцінополя, каб Масква ўжо жалезна стала трэцім Рымам. Для гэтага ён склікаў Уселенскі сабор, але з Канстанцінополя яму адказалі наступнае. Руская праваслаўная царква не мае права браць ініцыятыву склікання такога сабору. Такі прывілей належыць выключна экуменічнаму патрыярху. Карацей, аперацыя «Сабор» правалілася.
Само скліканне сабору адклалі на 48-й год, а пасля проста забыліся, бо халодная вайна пачалася. А далей Сталін памёр. А ягонае вось гэта дзецішча, нелегітымная царква, яна засталася. Пра тое, што было пасля Сталіна, я зараз распавяду. А вы проста паслухайце маленькі фрагмент прамовы Алексія на смерць Сталіна. «Великого вождя нашего народа Иосифа Виссарионовича Сталина не стало. Упразднилась сила великая, общественная, сила, в которой народ наш ощущал собственную силу, которую он руководился в своих созидательных трудах и предприятиях, которой он утешался в течение многих лет. Нет области, куда бы ни проникал глубокий взор великого вождя, нашему возлюбленному и незабвенному Иосифу Виссарионовичу мы молитвенно, с глубокой горячей любовью возглашаем вечную память». Сябры! Калі вы хочаце, каб наше відэа убачыла як мага больш людзей, калі вы лічыце гэта важным, то мы чакаем на вашу падабаечку, падпіску і каментар. І донат, канешне. Калі вы не ў Беларусі, вам гэта бяспечна. Дзякуй вялікі. Цёплыя словы на смерць Сталіна з боку так званага патрыярха Алексія былі насамрэч цалкам шчырыя. Сталін быў засноўнікам і заступнікам фірмы, якая назвала сябе рускай праваслаўнай царквой. А вось Хрушчоў і яго кінты былі не ў тэме. Вайна ж скончылася, тут же трэба, я не ведаю, кукурузу саджаць, у космас ляцець. А ў космасе, як вядома, Бога няма. А пра тое, што ў космасе Бога няма, савецкі чалавек мог даведацца з антырэлігійных дакладаў, якіх у 1954 годзе было прачытана ў СССР 120 679 штук. А ў 1958 годзе ўжо 300 000. Даклады і лекцыі рабіліся ў тым ліку і для дзетак, асабліва на тэрыторыях, якія нядаўна сталі савецкімі. У заходняй Беларусі, напрыклад, праводзіліся вельмі актыўна. Вось з успамінаў. Настаўніца кажа дзеткам: «Папрасіце ў савецкай улады цукерку». Ну, папрасілі. На цукерку. А зараз у Бога папрасіце. Ну, папрасілі. А нету. Значыць, і Бога нету. Мядовыя гады для рускай праваслаўнай царквы пры Хрушчове скончыліся. Моладзі ізноў пачалі забараняць хадзіць у царкву. Камсамольцы стаялі на ўваходзе і перапісвалі, хто там куды ходзіць. Карпава на пасадзе старшыні Савета рускай праваслаўнай царквы замяніў такі сабе Кураедаў. З яго падачы ў 61 годзе быў скліканы сабор епіскапаў, які трываў усяго адзін дзень. То бок усе гэтыя зборышчы, іх рашэнні не тое, што не кананічныя, яны былі проста бутафорскія, бо рабіліся па рашэнні партыі і СДР, Савета па дзелам рэлігіі пры Савміне СССР. Ну а тых святароў, якім штосьці не падабалася, чакалі, ну ўжо няхай не расстрэлы, але сістэмны пераслед. Але самае цікавае, што калі лаяльныя да партыі КДБ і іерархіі бывалі на Захадзе, і ў іх пыталіся пра гэта ўсё тыя, яны шчыра здзіўляліся. Так у Рыме мітрапаліт Никодим заявіў: «Рост антиклерикальной пропаганды не означает религиозного преследования. Это свободная дискуссия, идейно-культурный диалог. Преследование – это когда власти выдают распоряжения, направленные против верующих. Такого в Советском Союзе не было и нет». А вось вам прыклад ідэйна-культурнага дыялога. Быў такі айцец Антоній Варажбіт, манах, які вянчаў моладзь, нават чальцоў ВЛКСМ. У 1971 годзе яго проста моцна збілі на вуліцы, папярэдзілі такім чынам, а пазней арыштавалі і знайшлі нейкія дзве алюмініевыя трубкі, якія той нібыта скраў, але адправілі не ў турму, а ў псіхушку. І так залячылі, што ў манаха адмовілі ногі ў рамках дыскусій. Напэўна. Дык чаму б не забараніць царкву, каб яна не блыталася пад нагамі па дарозе ў камунізм? А не, яна прыдасца. РПЦ Маскоўскай патрыархіі працавала як дэпартамент пры знешняй выведцы.
Савецкі чалавек не мог паехаць за мяжу, а мітрапаліты і епіскапы маглі. У Парыж, у Вену, Токіа, Іерусалім, Хельсінкі, Жэневу, не кажучы ўжо пра Чэхаславакію ці ГДР. Гэта была наладжаная праца адбельваць СССР, займацца прапагандай, вярбоўкай, выведкай, у тым ліку сярод эмігранцкіх колаў. Вось фрагмент спіча патрыярха Пімена ў Жэневе ў 1973 годзе. В Советском Союзе нет ни богатых, ни бедных, ни привилегированных, ни преследуемых. Наши противники, которые находятся под воздействием зловредной пропаганды, не имеют возможности познакомиться с достижениями социалистического строя в СССР, который в значительной степени близок к христианству. ОВЦС – отдел внешних церковных связей. Это нормальная такая структура выведки. Миссия у Иерусалиме, где аккурат працавала, прости господи, матушка Гаврыіла, вядомая усім беларусам, агентка рускага свету ў Беларусі зараз, яна ж акурат адтуль. Агент Святаслав быў таксама, мітрапаліт Ленінградскі і Ладажскі Нікадзім, агент Адамант, мітрапаліт Круціцкі і Каломенскі Ювеніал, Астровскі, мітрапаліт Мінскі і Слуцкі Філарэт, будучы экзарх Беларусі. Ну і, канешне, агент Дроздов. Нагадаць, хто гэта? Агент Дроздов, 1929 года рождения. Священник православной церкви с высшим образованием. Кандидат богословия. Завербован 28 февраля 1958 года на патриотических чувствах для выявления и обработки антисоветского элемента из числа православного духовенства. При вербовке учтено его повышение до епископа Таллинского и Эстонского. За период сотрудничества с органами КГБ агент Дроздов зарекомендовал себя как человек, который служит преданно, аккуратный, энергичный, товарищеский. Ну что, познали? Гэта ж Алексей Радзіер, будучы патрыярх маскоўскі ўсея Русі Алексій II, аккуратны і энергичны. А сама цитата с документа под назвой «Отчет об агентурно-оперативной деятельности за 1958 год 4-го отдела КГБ при Совете министров СССР». Просто Эстонія стала свабоднай краінай, таму дакумент і атрымаў розгалас. У адрозненне ад архіваў Лубянкі. Вось колькі там всяго ляжыць, толькі можна уяўляць. А вось, дарэчы, назвы лекцыяў, якія будучы патрыярх Алексій чытаў семінарыі, калі пачынаў сваю кар'еру. Владимир Ильич Ленин и культурная революция. Коммунистическая мораль и отношение к работе и социалистической собственности. Воспитание нового человека как наивысшая задача коммунистического строительства. Вось такія новыя чалавекі і кіравалі царквой. І пасля 1991 года, што самае важнае, яны нікуды не падзеліся. Партыя, КДБ, ВЛКСМ, усё гэта расклалась на плесені ліпавы мёд. А РПЦ маскоўскага патрыархату засталася, разумееце? То бок, гэтая фірма, выгадаваная Сталіным і КДБ, паспяхова перажыла саюз і расквітнела ўжо ў сённяшняй Расіі. А галасы тых нешматлікіх святароў дысідэнтаў, якія сядзелі пры СССР і крычалі, што гэта ж не царква, людзі, спыніцеся, гэта праект КДБ, як айцец Глеб Якунін, напрыклад. Іх проста ніхто не пачуў. Гэта быў той самы глас вопиющего в пустыне, як у Бібліі. Аб чым уся гэтая гісторыя? Ведаеце, я калі пафарбуюся ў блонд, не дай Божа, і буду спяваць песні Мерлін Монро, ад гэтага я не стану Мерлін Монро. Калі агент КДБ выгадае сабе бараду і навучыцца спяваць на царкоўна-славянскай мове, ад гэтага ён не стане святаром. А праект Сталіна і КДБ не стане царквой, бо няма тут ані саборнасці, ані святасці, ані духу. Таму, напэўна, трэба перастаць здзіўляцца, а чаму ж маўчыць царква? А як яны могуць маліцца за Пуціна? Як яны могуць асвячаць ракеты, якія забіваюць людзей, аднаверцаў? Як яны з бабуль грошы трасуць на вось гэтае СВО, так? У меня язык не паварочваецца гэта казаць. Што на гэта патрыярх Кірыл кажа? Нічога ён не кажа, расслабцеся. Няма ніякага патрыярха Кірыла, ёсць агент Михайлов, які выконвае заданні ў ролі патрыярха Кірыла. У іх работа такая, была і ёсць. Як пры Сталіне, як пры Брэжневе, так і пры Пуціне. І вось, скажыце, выбачайце, што я так трохі загарэлася, можа быць, гэта называецца царквой?
Можа быць, я не маю рацыі, ці ўсё ж такі гэта фірма, дэпартамент, яшчэ штосьці. І што нам з гэтым рабіць? Напішыце ў каментарах, канешне, калі вам бяспечна. А на сёння пара развітвацца. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.